І прамаўляў ён да вучняў сваіх. Быў адзін багаты чалавек, які меў аканома, і зняславілі таго перад гаспадаром, што распускае яго дабро. І паклікаў ён яго і гаворыць яму: «Што я чую пра цябе? Здай справаздачу аканомства твайго, бо ўжо не можаш быць аканомам». І гаворыць сабе аканом: «Што мне рабіць, калі гаспадар мой адбірае ад мяне аканомства? Капаць не магу, а жабраваць саромеюся. Ведаю, што мне рабіць, каб, калі буду адсунута ад аканомства, прынялі мяне ў дамы свае». Склікаўшы тады паасобку даўжнікоў гаспадара свайго, казаў першаму: «Колькі вінаваты ты гаспадару майму?» Той сказаў: 100 бочак алею. Дык сказаў яму: «Вазьмі распіску тваю, сядь хутка, напішы 50». Потым сказаў другому: «А ты колькі вінаваты?» Той гаворыць: 100 мер пшаніцы. Гаворыць яму: «Вазьмі распіску тваю, ды напішы 80». Дык пахваліў гаспадар аканома нягоднага, што разумна зрабіў, бо сыны гэтага веку разумнейшыя ў родзе сваім за сыноў святла. І я вам кажу, здабывайце сабе сяброў мамонай нягоднай, каб, калі яе не стане, прынялі вас у вечныя сялібы. Хто верны ў малым, і ў вялікім верны, а хто ў малым нягодны, і ў вялікім нягодны. Дык калі вы ў нягоднай мамоне не былі вернымі, хто вам даверыць сапраўднае? І калі вы ў чужым не былі вернымі, дык хто вам дасць вашае? Ніводзін слуга не можа двум гаспадарам служыць. Або аднаго будзе ненавідзець, а другога будзе любіць, або аднаму будзе адданы, а другім будзе пагарджаць. Не можаце Богу служыць і мамоне. А гэта ўсё слухалі фарысеі, якія былі хцівымі і кпілі з яго. Дык гаворыць ім: «Вы уважаецеся за справядлівых перад людзьмі, але Бог ведае сэрцы вашыя, бо што для людзей з'яўляецца высокім, тое ў Бога агіда». Законы прарокі былі аж да Яна, а адгэтуль весціцца валадарства Божае, і кожны дзеля яго сілу прымяняе. Лягчэй небу і зямлі прамінуць, чым адна крэска з закона знікне. Кожны, хто кідае жонку сваю і бярэ іншую, чужаложыць, і хто кінутую мужам бярэ, чужаложыць. Жыў адзін багаты чалавек і апранаўся ў пурпур і вісон, ды штодзённа бліскуча баляваў. І нейкі жабрак імем Лазар ляжаў увесь у больках каля яго брамы і прагнуў заспакоіць голад крошкамі, што спадалі са стала багацея, але ніхто яму не даваў, толькі сабакі прыходзілі і лізалі болькі яго. І сталася, што жабрак памёр, і анёлы занеслі яго на ўлонне Абрагама. Памёр таксама багацей і быў пахаваны. І калі ў пекле быў ён у пакутах, узводзячы вочы свае, убачыў здалёк Абрагама і на ўлонні яго Лазара. І, закрычаўшы, сказаў: «Ойча Абрагам, злітуйся нада мной і пашлі Лазара, хай умочыць у вадзе канец пальца свайго і змочыць язык мой, бо мучуся ў полымі». І сказаў Абрагам: «Сыне, прыпомні, як ты ў жыцці сваім карыстаўся даброццямі тваімі, а Лазар гэтак жа благаццём. Ён цяпер тут суцяшаецца, а ты пакутуеш. Да ўсяго гэтага паміж намі і вамі прорва вялікая, каб тыя, што хочуць адсюль да вас перайсці, не маглі, а не адтуль да нас перабрацца». Дык гаворыць:
Малю цябе, ойча, каб паслаў яго ў дом бацькі майго, бо маю 5 братоў, каб засведчыў ім, каб і яны не прыйшлі ў гэтае месца пакутаў. Кажа яму Абрагам: маюць Майсея і прарокаў, хай слухаюць іх. Але ён сказаў: не, ойча Абрагам, але калі хто з памершых пойдзе да іх, навернуцца. А ён гаворыць яму: калі не слухаюць Майсея і прарокаў, ды каб і хто з мёртвых паўстаў, не павераць.